my ass. You got me there?
Вітаначкі, вітаначкі всім. Нешта сёння у мяне навушнікі дрэнна працуюць, і я не разумею. Карацей, усё як заўсёды. Вітаначкі, клёк. Здаецца, проста увесь мой сетап на мяне пакрыўдзіўся праз тое, што я не стрыміла колькі 2 тыдні, 1,5. Я спадзяюся, што гульня хаця б на нас не будзе так злавацца. Хаця я ўжо да ўсяго прызвычаілася, таму што гэта Dragon Age, і драгаўторакі ў нас заўсёды гэта something else. Вітаначкі, вітаначкі, чацік. О, осень я жывая. Ну як? Больш-менш жывая. Часткова. Але лічу, што ў мяне ёсць сілы на тое, каб сёння пагуляць трошкі. Спадзяюся стрыміць сёння гадзінкі 2-3. Калі буду стрыміць больш, рабіце мне боньк і кажыце не. Тому што вось апошні раз як было, я вырашыла пастрыміць, стрыміла 5 гадзін, а потым 1,5 тыдні ляжала проста целам вось на гэтым ложку. Колькі дзён безбагемных пакут. Ну, таму рабіце мне боньк праз 3 гадзіны, каб я не стрыміла больш, а то я потым зноў не змагу ачуняць 1,5 тыдні. Што, будзем распачынаць паціху, не будзем губляць часу. Сёння я прапанавала вам сабраць свой гачы-ліст, гачы-плейліст. Вітаначкі, вітаначкі. Вось, і адгукнуўся на гэты мой прызыў толькі мой цудоўны мадэратар, таму будзеце слухаць тое, што я сама накінула туды. Вось. Наступным разам будзеце ведаць, што можна і свае кідаць. Так, трэба толькі наладзіць зараз гук. І можна запускаць. Ціха голас? А што з голасам? Цёк? Мне тут усё лекамі застаўлена на стале. Мікрафон быццам бы не той. Зараз давайте паглядзім. Всё можа быць, таму што, кажу, на мяне сёння мой сетап нібыта раззлаваўся. Дарэчы, абраны той, здаецца. Зараз. Ой, ну добра. Нешта я патыкала, яно нешта зрабілася. Окей. Так, всё, буду запускаць гульню. Так. Які мне ярлык трэба запускаць? У мяне іх 3 на працоўным стале. Здаецца, гэта. Я пукаю мікрафон. Блін, я вось шчыра, я напэўна проста туплю. Я не магу наладзіць гэты мікрафон нармальна, каб ён працаваў. Гэта загадка дыры, блін, таямніца, дзіркі. Таму што... Што? Чаму? Чаму ва ўсіх стрымераў усё цудоўна, у мяне некая халера? Змяніўся мікрафон. Вось, я табе кажу, я зараз паглядзела мікрафон,
дакладна быў той самы у мяне у ОБС. Ну, то бок, нешта яно там само абралося мяне не паведаміла. Гачы трошки цішэй. Ось усё не тое. Куды цішэй? Так. Іх нічога не чуваць, напэўна. Ну, зусім ціхенька. Мне здаецца, неяк нават замала. Добра. Так. Так. Трэба зараз націснуць... Не цішэй. Добра. Всё, клёк папрашаў. Гэта, дарэчы, я вось толькі зараз да мяне дайшло. Гэта ж можна было драгаўторыкі, калі б у мяне, праўда, не было жудаснага насмарку, просто ўключаць гашмікс, нічога не казаць і гуляць, і вам бы ўсё адно было окей, мне здаецца. Але я сябе адчувала занадта дрэнна тыдзень таму, каб стрыміць. Добра, я пагляджу. Потым так, нам зараз трэба абраць другую кампанію. Гэта Witch Hunt, калі я не памыляюся. Гэта апошняе дапаўненне. Так. У Твиттары мы павырашалі... Для тых, хто не ведае, як сістэма працуе. Карацей, пасля сюжэтнай кампаніі, якую мы прайшлі вось напрыканцы мінулага года, можа, як гучыць, карацей, пасля яе ідзе дапаўненне прабуджэння, потым голема Амгарака, а потым паляванне на ведзьмарак. Але... ведзьмаў, напэўна. Карацей, мы вырашылі ў Твиттары, і я таксама вырашыла, што я буду ігнараваць прабуджэнне і голема Амгарака, таму што я апошні раз я іх гуляла 12 год таму, але я ўсё адно памятаю, наколькі яны былі забагаваныя вось у год рэліза, таму я гуляць у іх не буду. Божа барані, мне і так хапіла багаў, якія мне сустрэліся у ванільнай гульні, таму я вырашыла адразу перайсці да самага апошняга дапаўнення, таму што там пра Морыган, мы там па сюжэце будзем гуляць, шукаць Морыган. Вось, і калі ўлічыць, што вось мы рамансілі Морыган, і гэта частка нашай гісторыі, то я думаю, што мае сэнс пагуляць менавіта гэта дапаўненне і яго не ігнараваць. Усё астатняе, я думаю, мы можам спакойна ігнараваць і забіць. Так, трэба імпартаваць нам персанажа. Вось. А чаму ты голы? Ага, мы ж у гачы гуляем. Всё, забылася. Що тут? Ага. Імпорт. Я спадзяюся, у мяне чыты на бессмяроце дагэтуль працаваць будуць, таму што гэтае дапасаванне, яно патрабуе больш... Ага, яно яшчэ на ангельскае. Ну, окей. Яно патрабуе больш пракачанага персанажа. Мне падабаецца музыка, мы зараз прыйшлі у хацінку Флеймет шукаць Морыган пад гэтую песню. Мы знойдзем Морыган. Так. Так, імя сабака. Так, у нас Тюця, дарэчы, Тюця Лягайлавіч.
все гуля забылася на нас, на тютю. Все, найс, погнали. Ось тут мы забили ее мати. Ей. Ой, вось гэтыя дрыжыкі, ай, ностальжы. Ай. Музыка цудоўна падыходзіць, яна рандоміцца. Ага, тут яшчэ і гуку няма, і анімацыі руху ротаў. Класічныя гульні ад Electronic Arts, якія не падтрымліваюцца больш за 12 год. Ну, канешне. Ну, як больш? 12? Мне здаецца, Witch Hunt выйшла якраз у 10-м годзе восенню. Вітаначкі, вітаначкі, Інвіль. Лепшая стрімерка завітала. Мы зараз праходзім Witch Hunt. Хаця я ўжо ў Твіттары табе казала. Дзякуй, дзякуй вялікі. Мы любім Морган. Усё сёння зноў зламалася. Это No You карта. Вось анімацыі не прасуць і гуку няма, дыялогаў. Гэта распаўсюджаная праблема з дапаўненнямі для гульні вось Dragon Age Origins. Там трэба пампаваць дадатковыя файлы, патчы, але я была упэўнена, што хаця бы гэтае дапаўненне працуе, але окей, мы ўжо і так пагуляем. Кшталту, нібыта нам не ўсё адно на гэтых персанажаў. Нам не ўсё адно толькі на Альгерда, Цюцю і Морган. Ну, ГГ маўкліва, але вось гэтая паненка, яна таксама маўклівая будзе. І яшчэ адзін там маг, з якім мы будзем падарожнічаць у гэтым дапаўненні, калі я не памыляюся. Я шчыра кажучы, яго гуляла, як і ў праўбуджэнні, аднойчы, 12 год таму. Калі вось яно рэлізнулася, я памятаю, мы адразу спампавалі яго. З братам паставілі, прайшлі і ўсё. Гэта быў адзін раз. Ну, калі ты будзеш пампаваць піратку, хутчэй за ўсё будзе цудоўна працаваць. Гэта праблема ліцэнзійнай версіі, таму што там вось у яе не накатваюць усе патчы апошнія і вось гэтыя правачкі, якія ёсць недзе там на афіцыйных сайтах, у падтрымцы. Вось. Але у ліцушнай версіі ўсё трэба самому. Такі сервіс цудоўны. Ну тады я спачуваю, прыйдзецца ўсё шукаць. Хаця я не ведаю, мабыць, калі ў цябе стімаўская версія,
там, мабыць, яшчэ яна будзе нарме спрацаваць. У мяне, на жаль, орыджынаўская версія Ultimate Edition, і яна вось так себе паводзіць не окей. Так, ну вось рэальна сервіс ад Electronic Arts. Ён такі. О, піца. Ай. Ну, я спашываю максімальна. А, нам трэба меч. І, ну, вядома, апранацца мы не будзем. Мы што, лахі нейкія ці што? Так, я збіраюся праходзіць наступныя часткі, другую, трэцюю, і з усімі дапаўненнямі, спадзяюся. Найс. Ну, як мінімум, у другой частцы ў мяне праблемы толькі з адным дапаўненнем. Гэта з дапаўненнем на Себасцьяна. Яно адзінае ў мяне не набытае. Напэўна, зноўку дам твітару вырашаць, што мы з гэтым будзем рабіць, таму што я яго спецыяльна не набывала, таму што ён мяне бесіць. Я першы раз гуляла на піратцы, другі раз ужо перапраходзіла на ліцэнзійнай версіі, і я спецыяльна, каб яго не бачыць, я не набывала яго. Бясплатна Себасцьяну? Вось як экспертка, скажы, як ты ставішся до Себасцьяну? Так, нам трэ сюди. Окей. Не, ну ён сапраўды, ён ні пра што, ён увесь час ные, што вось ён увесь такі прынц у выгнанні, і ён не робіць нічога, ён проста ные, ходзіць у сваіх белых даспехах, і ўсё. Яго нават зарамансіць нельга, а калі яго... Вось менавіта, вось гэтая песня, яна цалкам апісвае экспірыенс, калі ты рамансіш Себасцьяна. Агідны. Так. Тупо рекрол, блин. Яго можна зарамансіць, але цябе зарекроляць. Ён будзе казаць, што, канешне, ты мне вельмі падабаешся, але маё сэрцайка адданае царкве. Ну, кшталту, пайшоў ты ў дупу, Себасцьян. Кшталту цярпець ягоныя похвапакуты, каб потым ён заігнорыў і кідануў дзеля Андрасты, якая памерла колькі там 1000 год таму. Ты пайшоў ён. Вось Андерс гэта тэма. Менавіта толькі дзеля Андерса і сэра Ланселапа ёсць сэнс праходзіць прабуджэнне, але я не гатова. Я памятаю, якое яно забагаванае, і я шчыра не гатовая псіхалагічна ані разу зараз гэта перажываць. Мне так прыемна, што у нас супадае густ у гэтым сэнсе. Гэта, дарэчы, даволі дыскусійнае пытанне, мне здаецца, таму што ёсць жа, у мяне, дарэчы, сяброўка ёсць, якая, ну вось, проста максімальная фанатка Фенрыса, яна любіць Фенрыса, а я вось не разумею ані разу.
у чым сэнс яго рамансіць, таму што там таксама выключна пакуты, я эльф, у мяне цудоўны голас і пакуты. Ну, ад спадарыні з цудоўным густам чую. О, сэндал! Вось так людзі разыходзяцца па жыцці. Ты думаеш, што вы сябруеце, што у вас цудоўнае взаемапаразуменне, а потым аказваецца, што яна любіць Фенріса. Ну як? Вітаначкі, кацін! Цюцік любіць Фендала, Так, гэта Рол, толькі гача-версія. Ну, правільна, я маю на ўвазе. Нават персанажы не размаўляюць, каб не перашкаджаць трэкам. Enchantment. О, ей. Вось тонна музыка пайшла. Вы ж не думалі, што гэта будзе нармальная версія? Так, гэта з Ведзьмара, гэта песня пра Сцылы. Толькі гэта правільная версія, канешне. Нешта набыць хачу. Чаму ў трусах? Таму што ў нас гачы-міксавыя праходжанні. Ён як сапраўдны мужчына выглядае. О, гэта інгрэдыенты, якія дадаюцца ў прабуджэнні. Я нават не памятаю, што з імі рабіць можна. Я не ведаю, як бы мы жылі без гачы-міксаў. Сумна, напэўна. Цяжка было. Назва просто. Ашыйнік чыстакроўнай сукі. Ведаю я людзей, якія маглі яго насіць. Вось, дарэчы, кацін, экспертнае меркаванне. Калі ты гуляла у Dragon Age першую, там, другую частку, каго трэба рамансіць? Трэба экспертнае меркаванне. Так, а нам куды? Не сюды. Дарэчы, калі надакучаць Драгонага, то, напэўна, будзем гуляць у Ведзьмара. Я насамрэч думала, калі скончым першую частку і мяне яна задзяўбе, то проста буду гуляць у першага Ведзьмара на польскай. Так сказаць, адукацыйны стрым. Я лічу, што вы ўсе эксперты. Так, што нам трэба
знайсці. Ілювіан. Найс. Слабая жанчына, любіш Морган. Ну, гэта нармальна. Морган гэта крашэса. Так, Эльвін і Релікс. Не, ну тут павінны быць іх. Ліліяна топ таксама згодна. Так. Блін. Що тут можна знайсці про Ілювіани? Так. Блін. О, Фейт. Пец, я забылася ўвогуле. Так, нам трэба знайсці нешта пра Ілювіан. Ілювіан павінна быць у эльфійскіх реліквіях. Mysterious Artifacts. Так. Вось нам сюды. Так. Каталог эльфійскіх реліквій. Ага, я не магу гэта прачытаць, але яна можа, няхай чытае. Як каму жалезны бык? Ну, жалезны бык гэта файны перс. Я вельмі спадзяюся на тое, што мы яго будзем рамансіць, калі дойдзе чарга, калі яна дойдзе да інквізіцыі. Трек для дзядоў увайшоў у чацік. Так. Трэба транслейтіць. А, так быка, дарэчы, файна. Ты, я так зразумела, рамансіла менавіта быка. Ці, мабыць, насамрэч ты па жозе. Я таксама не разумею. Ідэальная. Ідэальная песня, ідэальная версія. Так, нам трэба нейкі перакладчык. Я таксама не ведала. Я вось даведалася літаральна тыдня 2 таму. На жаль, не на англійскую версію, яна мне больш падабаецца. Але окей. Так. Мабуть, гэта? Ritual section.
А, вось. Пераклад з эльфійскіх моў. Персонаж нелюдзі. А чаму цікава? Хаця я разумею, у мяне ёсць сябры, дарэчы, якія вельмі любяць усялякіх ограў, кунары. Яны нават іх касплеяць. Вельмі падабаецца, як яны гэта робяць. Так. Блін, якого? І забылася, дзе гэта знаходзіцца. Напэўна, гісторыя, але трэба праверыць. Камянюгу? Найс. Фуры. Ну, гэта, я ведаю, што гэта нейкім іншым словам. Не зусім фуры называецца. Кшталту фуры гэта калі гэта усялякія пушыстыя персы, мне здаецца. А ёсць вось гэта нібыта адветвленне, адгалінаванне ад фуры. Так. Але я... Ну, гэта не зусім ксенафілія, гэта вось некім словам называецца. Гэта нават не пра кінкі нейкія. Хаця, мабыць, гэта і пра кінкі, не ведаю. Ёсць жа людзей, якім менавіта падабаюцца такія персы. І гэта нармальна. Дракула з Ван Хельсінга, памятаеш? Дык вось. Мне падабаецца бязвягонная форма. Вось гэтая пані разумее мой густ. А мне падабаюцца ягоныя гэтыя жанчыны. Просто, тупо bisexual awakening. Так, я казаў, што ёсць людзі, якія любяць оркаў, а ёсць, хто любіць фуры. Ага. Окей. Так. Эльфійскія мовы. Бярэм кнігу. Так, што цяперака нам трэба? Што мы з гэтым павінны рабіць? Окей. Это ксенофилия. Окей. Жонки Дракулы цукерочки. Так, это просто... Жанчыны 10 з 10. Напэўна, гэта надо... Нам трэба сяброўцу даць, не? А як мы тады? Трэба зноў да гэтай кніжкі падысці, окей. Так. Эльфійскія рэліквіі. О, да нас падышоў чалавек. Ты мужчына, значыць, ты будзеш таксама хадзіць у трусах, майтках. Мне вось падабаецца, што зараз тут у гэтым дапаўненні разганяецца тэма пра ілювіяны, але калі ты гуляў у любую перадгісторыю, акрамя далійскага эльфа, ты нават не разумееш, пра што размова. Менавіта таму я і хацела гуляць за далійскага эльфа, таму што мне падаецца, што гэта кананічная перадгісторыя, якая павінна быць па дэфолце у Шэрага Стража. Таму што потым менавіта з гэтым ілювіянам, з гэтай сюжэтнай веткі і працягваецца далей гісторыя ўвогуле сусвету Dragon Age. Яна цесна з ім звязаная. Вось. Але як атрымалася? Вось.
Інвель гэта просто рэальна экспертка аднолькавы густ. Ну рэальна яна мне падаецца яна самая вось самае важнае перад гісторыяй без усялякай іншай можна абысціся ў кантэксце глобальнага сюжэта Dragon Age, але без перадгісторыі эльфаў немагчыма. Трек топ. Так, і я таксама лічу, што гэта гульня, ну, не толькі пра эльфаў, але збольшага яна, ну вось глобальна, калі паглядзець у цэлым, яна больш за ўсё раскрывае менавіта эльфійскую гісторыю. І так ці інакш заўсёды фабула яна вяртаецца да гісторыі эльфаў. Вось. Таму рэальна пра эльфаў. Пра гнома падабаецца перадгісторыя, а менавіта якая пра шляхетнага гнома ці пра гнома простага. Ой, які ў нас брудны сабака. О, ты лекар. Окей. Ну ўсё, да пабачэння. Так, що там нам треба зараз? Ага, нам треба ключ. Ключ знайсці, які знаходиться на складі яким. Так. Про шляхтича. Окей, вось ми, до речі, гуляємо зараз за гнома шляхтича, до речі. Менавіта гэтая перадгісторыя у нас была ў гэтым праходжанні. Но яна таксама неблагая. Я не кажу, што ўсе астатнія перадгісторыі благія. Вось, просто эльфійская мне больш за ўсё падабаецца. У мяне вось, калі рэйтынг выстаўляць, якія перадгісторыі я лічу найбольш цікавымі і важнымі ў глобальным сэнсе для увогуле разумення кантэкста гульні і сусвета, на першым месцы гэта будзе гісторыя далійскага эльфа, на другім гісторыя мага, які вось у вежы гэтай знаходзіцца і распачынае адсюль. Потым, напэўна, гэта гісторыя гарадскога эльфа. Потым вось тут не ведаю. Напэўна, шляхетны гном, потым чалавек, а потым гном проста. Мне так падаецца. Таму што вось калі ты гуляеш за простага гнома, я вось амаль не адчула ніякага кантэкста ў глобальным сэнсе гульні. Гісторыя. Хаця я і гуляла ў яе гэтую перадгісторыю таксама шмат год таму, я магу чагосьці не памятаць. Ну, без Алістера, канешне, хадшы праходжанне гэта не тое. Мы нібыта здраджваем свайму сябру. Дапаможам. Дайце ключики толькі. Гэта, канешне, цікава гуляць, калі ўлічыць, што менавіта з ілювіянамі будзе звязана вось і у меншай частцы наступная
гульня і у большай апошняе дапаўненне. Вось гэта апошняе дапаўненне для першай часткі і апошняе дапаўненне да трэцяй часткі таксама вельмі цесна звязана з ілювіянамі. Так. Окей. Цяпер можна сюды ісці. Ей. Ну, мы можем вось так хадзіць з сабакам. Я думаю... Хаця б так. Цудоўны гачымікс, я лічу. Цікава, як на яго б адрэагавалі у стрымольці. Тык-тык-тык-тык. Сюди не пройти. Окей, зрозуміло. Ой-ой, ой-ой, ой-ой. Ви некие побитые трошки. Все. Что там за наступная песня будет? Окей. Ага. Ага, ось. Так, нам треба вайли. Так. Окей. Окей. Яке слово цудовне. Так, а чому ми не можемо пройти сюди? Гульня. А, сюда. И вот однажды, как обычно, во сне, вдруг услышав, я сам себе сказал, я выбираю. Ага. Ох-хо-хо-хо. О, да. Ой, нічого не зрозуміла. Пригожа. Ага. Ага. Ось не поспрашаешься, конечно. Я зараз могу сурожыць, але мне падаецца, што не гледзячы на ўсе гэтыя візуальныя артефакты, гульня нібыта больш стабільна сябе паводзіць. Так, всё?
Ось, нарешті, музика для бою. Для бойки. От Шилова. Suck some dick. That's amazing. Ass we can. Do you like deep, dark, gay sex? Stick your finger in my ass. Fuck, it can't play. Добрий мікс. This thing is 300 bucks. Do you like two fat cocks? I've got a fat cock. Ничего себе. Ага. Это дирка. Окей. Это реально Амаль Штункова. Инквизиция. Do you like what you see? Я ніколи не зауважала гэта. Што тут праблема ў тым, што ёсць дзіркі у цені, у завесе, якая абараняе гэта ж усё ад цені, аддзяляе яго. І вось менавіта яна тут ёсць. Ха! Это інква на мінімалачках. Такі чырвоненькая, а не зелёненькая. Всё. Fucking deep. Suck some dick. Do you like deep, dark, gay sex? Stick your finger in my ass. This thing humming, banking. Some shit. Gay website. Let's get started. Boy next door. Band. That's amazing. Не, ну добра, апранем спадараў гэта, які як выглядае прышпільна. Няхай уже. У нас толькі адзін данжон майстар, і гэта Альер.
плейліст. Але плейліст на рандомі грається, тому, магчыма, яшчэ сёння пачуеш. Boy next door, just lube it up. Dig, put that finger in my ass. Come, come. These hot loads. It's a fucking deep. Yes. Мне спадабалася. Наконт астатніх я ведаю. Так. А, треба знову куди статую винести, окей. Так і ёсць, але яна, дарэчы, вылецела толькі адзін раз, і я нават справакавала гэта. Ну, я ведала, што яна можа вылецець, я 2 разы запар альтап націснула. А тут нібыта з гэтым дапаўненнем, вось калі не заўважаць той факт, што яна выдае звычайныя багі, і яны не размаўляюць, нават стабільна ідзе. Але я спадзяюся, што гэта апошні стрым па Dragon Age Origins, што мы зараз за адзін стрым пройдзем гэтую невялічкую кампанію і забудземся на гэтыя вылеты, багі. Все будзе добренька. Ну. Пакуль усе на сур'ёзных шчах, Альгерт просто вайбіць унутры. Наступны трек хочаш абраць? Давай. Зараз давай скончым дыялог. І... Ну... І ўключым тое, што дадаў наш лапкавы мільярдэр. Лапкавая шляхта, магната. Не та спасылка? Окей. Чекаю на правильную спасылку. Окей. Давай скончыцца зараз Daft Punk, і я ўключу, окей? Мне неяк не хочется перерывать. Это классика ж все-таки. Так. Окей. Треба ще більше артефактів знести. Что это? А, The Last of Us, окей.
Ні, я зараз не гляджу. Я планую, але я не гляджу поки. Это на Амазоне? Где? Где оно выходит? HBO. Я не задеублі, блін. Ти сейчас сервісу? Так. Окей. Ну, нам треба, напевно. Так, это. Все, найс. Так, нешта ўключылася, але мы гэта праігнаруем. Так. Где тут спасылачка? Ага. А, яно ёсць у лісце, дарэчы. Зараз. Я ўключу з ліста тады. Зараз. Дзесьці гэтая класіка неўміручая проста. Адзін з маіх улюбёных чміксаў. Так, ось яна. Серьезно? Что зноў з мікрафонам? Таємниця. Гэта адзін з моих улюбёных гачаміксаў. Ён назаўсёды змяніў маё ўспрыманне гэтай песні арыгіналу. Я её не магу слухаць. Do you like my two bad cops? This thing is 300 bucks. Do you like amazing sex? Stick your finger in my ass. Fucking D, my master. Класіка. Обожаю. Обожаю. Suck some dick. So don't stop. Get it until you chatty head and watch the way I fall. Тут, конечно, пакуль мы вабім пад гачаміксы. Тут важная лорная штука адбываецца ўсё адно. Всё. Баги мои, баги. Deep. Sex. Ау. О, зноў Рамштайн. Цікаво. Ну, я не супраць. Suck some dick.
Ёсць верагоднасць, што так і ёсць. Увогуле, ну, праблемныя гэтае дапаўненне да Origins. На жаль. Собак! Ему падабаецца, ну давай бас. This thing is $300. Do you like my two fat cocks? О, гэта I've што? got a fat cock too. That's amazing, boy. О, які бой. It's so fucking bad. Нам трэба ісці за агеньчыкамі. Я толькі ўжо пахваліла гульню. Окей. Зразумела. Напэўна. Я шчыра не разумею ўжо, як усё працуе з гэтым мікрафонам. Ну вось кожны раз некая халера адбываецца, абсалютна нелагічная. Stick your finger in my ass. This thing humming, banking. Gay boy next door. My name is Dan. That's amazing. As we can. Fucking complain. Fucking complain. Што гэта? Прыгожа. А шо, а у сеці гуляць мы што не будзем? Я не ведаю. Ну, яшчэ паспрабую. Push me, and then just touch me, till I can get my semen suction. Push me, and then just hurt me. Нават калі гульня працаваць не будзе, у нас заўсёды ёсць школьныя трэкі. Папавайвіць.
till I can get my semen suction. push me and then just hurt me till I can get my Semen suction. Что это такое? push me and Nice. then just touch me till I can get my Semen suction. Ласка, не выкидывайся. Хуйня. Не вылетай. and then just touch me till I can get my and then just hurt me till I can get Вось я зараз успомніла, чому мне так не хацелася гуляць у Dragon Age Origins. Больше ніводнага стрыма. Гэта немагчыма, гэта тупа выпрабаванне нерву. push me and then just hurt me till I can get my Сама жудасна, што нам мы не можам нават адразу загрузіць нармальны сейф, трэба вось займацца гэтай акрабатыкай. Я таксама лічу, што жаночы голас у гачамікса гэта залішне. О, лоузер. Шына вам дрэнна. О, матка боска. Ага, ага. Що рабіць будзем? Ой, обожаю Драгонаху. Не. Зараз погляджу, мабуть, нейкі працэс шмат жре працэсара. Ці ж таки мы запускаем гульню на одной хвилине. Или калі мы запустим на двух, яна не запустится. Тому треба знайсці нешта. Так. Oh shit, I'm sorry. До рэчы, мы ж так такі працяглы час не збіраліся тут на стрымах. Калі вам хочацца, распавядзіце, што у вас новага, як жыццё. Коля тут намагаюся нешта зрабіць, каб яно працавала. Хаця я, шчыра кажучы, ўжо не ведаю, што можна зрабіць.
життю звичайного білоруса погано, але триваю. Ай, розумію. У усіх у нас варіації, мені здається, на їх історії. На жаль. О, сьогодні Змітер колдун у фавори. Рандома. Рандом любить колдуна. My ass. Fisting my car. Boy next door. Gay party. Вот деле ей пати можно жить, конечно. Dungeon. Давайте я поспробую на ладу заробить меньше. Я не ведаю. А мы на средних и так гуляли. Лол. Давайте на минималочках. А нет, нормально, нормально. Давай, Гульня, ты сможешь, я в тебе верю. Шо, серьезно? Серьезно? Ай, матка боска. То бок яна реально не вытрымлівала. Тому что я дала гульні. Дала гульні абмежаваныя рэсурсы, але калі я дам ёй усе рэсурсы, якія ёсць у кампуктара, яна не запусціцца, бо ёй зашмат. Ой, божечки, божечки. За яйки, все, ха-ха. Я чула, што у мужчынаў такая праблема, што калі яны бачаць, як кагосьці б'юць па яйках, то яны гэта чуюць. Гэта фантомныя болі. Вітаночки, антагоністка, так. Всім гетера спочуваю. А це з гетера тим більше. Який трек? Тупо кайф. Що, гэта у нас там? Какая песня, а? Ось подобное, але бачу, як дівчина відчувала подобну боль, коли глядела відео, як дід писав. О, я зараз боль не відчула, але читати було неприємно.
уяўляць не хочацца нават. Сюди, окей. Уже боюся і яшчэ часцей захоўваюся. Страшно, капец. Так, где ворог? Ага. Где ты там? О. Так, почитаем. Найс. Ой, не, сайт-квест, не. Мне спачуваце, як натурал не трэба, мне з гэтым все добра. Ну, добра. До рэчы, гэтая песня таксама ўжо другі раз за вечар. Собака забили. Вы, да як вы могли? Все, минус голова. Ну, бомба гэта файна, трэба нешта выкінуць. Як кажуць вялікія. Ко мне будзе. Бойка знову будзе. Все, мы скончили. Що, на початок прийшли? Ось так буває, коли не сочу за тим, що відбувається. І гэтая песня таксама сёння была у мяне. Мне больш песняў зараз. А вось яно. Мне больш песняў было падрыхтавана. Што за фігня? Я пераключу песню тады. З такой нагоды. Гэта таксама была, не? Так, была. А вось. Музыка Хедхампера, до речі.
Все, минус карт. Що ж цікаво там було у кліпі, коли Ютуб забанив. О, растяжечка. Под песню. Я, до речі, з Нового года і покуль була на больничным, я так потовстела, капец. Як я гэта заўважыла? Нават не толькі, каб я зважылася, але зважвалася. Мне стало больш складана вось уставаць з ложика, вось так просто ўзяць і скачыць. Карацей, гэта кабзда. Трэба ачуняць хутчэй цалкам і праводзіць стрым па Just Dance. Ну. Ну так склалася. Што я ляжала, ела, і ўсё, гэта ўсё, што рабіла. Не то, каб я... Калі я не хварэю, шмат чаго раблю, але дакладна не так шмат ем і дакладна не так шмат ляжу. Ой. Ну вось пад гэтую музыку, канешне. Гэта тое, што я адчуваю кожны раз, калі намагаюся хутка, рэзка ускочыць з ложку. Просто адразу калені. Кажуць, не, сяброўка, мы больш так не можам. Мы не вытрымліваем такі ціск. Добре, трошечки порухалася. Окей. Будем лишь что гэта растяжечка. Так, ну давай, працуй. Найс. Який Гардіан. Як кажеш. Не бій, собака. Як ти можеш бити собаки? Смоктать. Жвёренок бить нельга. Все, мы агентчики знайшли. А, не, мы не знайшли, нам треба їх ще знайти. Это был только один из 4. Ай. Окей.
костки. Нічого не зрозуміла. Бо я не сачу за діалогами. А ось є ще генчики. Ось. Ну не по новой. Ты про что? Гуляй не по новой. Все нормально. А не, кусты все нормально, не по новой. Я просто не собрала гэты агенчики, покуль мы шли по этой мапе. До речі, забулося, що нові спеціалізації додаються. Нехай это будем, мы ж гномы. Зараз ми знайдемо гэты агенчик і поб'ємося трошки з ельфами. І можна буде йти на нову локацію. Да. Цікаво, що вони, конечно, не показываются на мапе, ну, на минимапе. Ага. Это мы прошли всю мапу. Тык-дык, тык-дык. Чуть-чуть. Ну, иди. Где? Где? Гуня. Где ще? Гуня. Гуня, не примушай меня гулять у тебя больше, чем я планировала. Судовый двор. Трэба нібыта бегчы за агенчыкамі, но яны вядуць на канец узроўня. А нам трэба сабраць ліхтарыкі.
Мы собрали только 2 ліхтарики, а нам треба 4. Ось тут може? А, ось. Матка боска. Ага. І нам ще один ліхтарик потрібен. Ще один. Где? А тут? Так, окей. Ага, бачу. Найс. Друзья. Все. Уф. Найс. Дякую, великий антагонистка, что завернула мою увагу. Потому что я уже была не упевнена, что треба бегче за гэтымі агентчиками. Оказалось, что все простее, чем я думала. Ось бы гэты трек прагучаў раней. Цудоўна для пошуку агентчыкаў. Як бы я хотела, каб было больше хоць міксу ад гэтага гурта, ну, песню гэтага гурта. Так, цяперка нам трэба сюды, эльфіцкія руіны. А, дзякуй, вялікі. Так, тут... Окей, мы ідзем, напэўна, ў руіны, якія былі на пачатку перад гісторыяй эльфа. Так. Серйозно? Гуляти серйозно? Мы обоссали труп. Окей.
Цяжкая праца, конечно. Вельмі, вельмі цяжка. Все одно боится. Идей гучно. Так. Шконы С, конечно. Я цалкам згодная. Не паспрачайся. Ну, собака памёр. Ой, зараз яшчэ гэта жанчына фідане. Добра. Нешта не дапрацоўвае наш хіл. Я лічу. Чым ты там займаешся, мужчына? Працуй давай. Так. Данжен майстер гэта мы. В сапогах. Оу. Лук. Гэта добра, гэта для паненачкі. Як я заўважыла, што вось я гуляю у Dragon Age, але вось праз тое, што я была на бальнічным і гуляла ў кіберпанк. Кіберпанк неяк паўплываў на мае мазгі, і я ўжо прызвычаілася да геймплею кіберпанка. Нават больш не толькі да геймплею, але і да асаблівасці таго, як там узроўні квеставыя пабудаваныя. І нібыта я чакаю гэтага самага ад Dragon Age недзе падсвядома. Дзіўна. Толькі калі ласка, не павук. Не павук. А, нормально. Няхай апошні тут будзе не павук. У мяне аж дрыжыкі бяруць. Вось ён гэты Ілювіан.
Максима. Ну, я збольшага нібыта чакаю, што у левела, калі сур'ёзна, што ў левела будзе такое пабудаванне, што будзе скіл-чек на усялякія шляхі, якія я магу абраць. А яго няма. Some dick. Coming. Dick. 300 bucks. Suction. Suction. Fisting. Ask. Fisting. Ask. Не, ну мод гэта запарна. Swallow. Come. Suck some dick. Suck some О, dick. якая песня. Потоп. Suck dick. Suck. Шорок сегодня. А, мы все взяли. И нас не по это не побило. Нормально. Dark fantasy. Ага. Fisting. Ask. Fisting. Ask. А, нормально. Теперь веру. Swallow. Come. Suck some dick. Suck some dick. Ясно, мы чиним. Я памятаю, што тут яшчэ будзе як мінімум адна лакацыя ў гульні, куды нам трэба ісці будзе. Это... Ну ты слабак, конечно. Вось апошняя локація зараз будзе. Ну, мы хутенько пробежим, караці. Нормально. О. Нават ачыўка разблокавалася. Нічого собі. Запальваем S. Ось, я нават памятаю, што ён тут знаходіцца. Так, не забывала. Ну, гэта люданарратыўны дысананс ва ўсёй сваёй прыгажосці. Як у падручніка. Ты яшчэ і цмока хочаш абассаць. Добра, я зразумела. Нічога святога. Swallow. Come. Swallow. Come. Ого. Культисты. Окей. Гэта цікава, ці тыя самыя культысты, якія былі у гэтым у храме свяшчэннага праха. А што гэта за смакі ему зробіць? Ну не ведаю. Ён, канечне, давакіну душу аддаў, але ўсё адно неяк няёмка з памерлымі так абыходзіцца. Чё ж такі цмок? Не жук каларадскі.
песня есть не было. Окей. Капец, куды помер? Куды помирать, блин? Ну, так, конечно, гэты ўзроўні разлічаны на трошки больш моцных персонажаў, але мы гуляем на прасцейшым узроўні, там не папутаем занадта. Мабуть, тут все ж таки нейкі аўталэвелінг ёсць адносна гэтых квестоў. Што нам гэтая чешуя? Окей, краб. Пастка. The gift of my past, but the future keeps staring in like a. Your sweet little, your little. These all I remember. Што тут за галоўны босс будзе, дарэчы, цікава. Я не памятаю. Мабыць, смок. Будзе лагічна. О, все. Мы скончили? Окей. Так, культисты яны. Ага, цмок. Ага, не, цмока, цмока-павук. Морган сустрэню. Нам трэба толькі забіць вось гэтае... Эту подшварну. Ага. Капец. Песня просто. Что скажешь? Ничего себе, он там жарт. Ил. Что до своим кам? Своими хатлоудс. Все запецкал. Что так робить? Без консенту. Чому гэта гучыць, нібыта нешта электрычнае, хаця ён ёсць электрычнае. Морган сустрэнем яшчэ, вось зараз заб'ем яго, вось гэтага вартрала. І можна будзе. Ага, все, я зноў хатлоудзы накідаў. Хто так робіць? Трымай свае хатлоудзы пры сабе. Ага, вось.
я не ведаю, на што я гэта ўзяла, таму што зараз гульня ўжо скончыцца. Не? А, нам яшчэ трэба. Мне здалося просто, што ўжо тут Лювен, але окей. Нам трошки засталося зусім. Магчыма, мы ўжо і скончылі. Ага, все. Не, ну, выбачайце. Тут трэба памяняць музыку. Спадзяюся, што гульня зараз не вылеціць. Так. Так. Remember the time we were hanging out, we got drunk, and I started telling you about those feelings. Ой. Забулася про гэту сцэну. О! О! Яшчэ адзін крок, і я сыходжу назаўсёды гэтым разам. Што мы ёй адкажам? І табе прывітанечка, Морган. Я не дам табе сысці зноў, і табе не трэба бегчы. Гэта важна, чацік. Мы праспідранілі ўсё дапаўненне. 3, 1. Дайс. Добра. Я ўжо забылася, дзе там... Дзе там у мяне гэтыя дайсы? Блін. На што я іх пазначала? Так. Я не памятаю. Добра, я раз прылад зраблю. Рандом. Окей. Вітаначки, Life is. Зараз нарандомім. Так. Ну, значит, у нас 3 выборы. Будем кидать D6. Так, выпала 6. Гэта значит, что 3. Я думаю, тебе б хацелася ведаць, што гэта. Карацей, калі ты даш мне прычыну гэтым скарыстацца, ты ніколі не зможаш пайсці за мной. Так, першае пытанне. Ілювіаны гэта парталы, куды? Другое. Чаму ты тады не сышла, калі гэта так?
калі ты можаш сысці. Таму што яны нас любяць. Трэцяе, гэта я знайшоў табе аднойчы, цябе аднойчы знайду яшчэ раз. І чацвёртае, я прыйшоў сюды не дзеля таго, каб змагацца з табой. Так, пакуль што мокра 15. Кажа, што 4. Пішам на лацінкі. Лацінка топ, дарэчы. 4 таксама. Дарэчы, учора бачыў у Вожыка відэа, дзе жанчына дэманстравала адзенне пад розныя выпадкі спакушэння мужчыны. Я чамусьці не здзіўлены, што дэбют малатка ў агучцы здарыўся менавіта пад гэта відэо. Усё ж такі, як бы ён не хаваў, але жаданне апранацца ў жаночыя касцюмы яго імкнецца. Ажно імкнецца. Так. 2 гадзіны. Мужа, ну клёк, ну 5 хвілінак, клёк. 5 хвілінак. Мы ўжо скончылі, вось мы зараз жанчыну сустрэлі, Морган. На гэтым DLC закончыцца. Карацей, вы за 4? Чатик увесь за 4. Одноголосно. Так? Я не помыляюся? Добра, а я поставила, каб гэтая песня, дарэчы, была на паўторы. Ну, зараз, чакайце. Я поставила, каб яна на рэпіце была. Што гэта такое? А яна адключылася. Непарадак. Нам можем яшчэ вось гэта поставить. Хотя, окей. Я просто ее включу поособку. Няхай яна... Ну, я спадзяюся, зараз будзе на рэпіце. То непарадак. А, трэба дайс адключыць. Я умею пісаць лацінкай. Божачкі, гэтыя вашы 5 хвілінак, так абуджаюць клёкавы бацькоўскія пачуцці. Гуляйце, дзеткі. Ну, 5 хвіліначак, ну, сапраўды, ну, добра, 10 хвіліначак, і мы скончым гуляць. Шчыра, клёк. Гэта не маніпуляцыя. Добра, все за 4 мы прыйшлі не дзеля таго, каб змагацца з табой. Я думаю, што гэта праўда. Скажы мне, чаму ты прыйшоў? Першае, я прыйшоў за адказамі. Другое, я не мог... Боже, я забылася слова. Я не мог дазволіць, каб усё скончылася вось так. Трэцяе, ты думала, што я просто дам табе сысці? І чацвёртае, каб забіць цябе, канешне. Гаспадарства. Вырашаем. 2. Бачыце, якая я сёння добрая. Я нават рандом не кідаю, калі вы не хочацца. Не развожу вас на лапкі. Прыйшлі не для бойкі, але мы можам нахлусіць, што мы гэта можам сабе дазволіць. 2. Все хочуць 2. Ну так, у нас лавстори же. Кахання. Шо, давайте 2. Шо, мінімум 2 чалавекі хоча 2. Лав, мне здаецца, гэта 2. Здаецца, што лав гэта 2. Потому што трэцяе гэта занадта нахабна, чацвёртае гэта капец, першае гэта нейтральна, таму давайте 2. Аднойчы ты ўжо пагадзіўся, што любоў гэта слабасць. Я... не пагадзіўся са мной, што любоў гэта слабасць.
Я ніколі не зразумею цябе. І ты ніколі не зразумееш мяне. Так. Трымаем сябе ў руках Багема. Я ніколі не зразумею, пакуль ты мне не дапаможаш. Першы варыянт. Другі варыянт. Я не разумею, што там. Але окей. Гэта пра тое, што мы дапамаглі адзін аднаму. Усё адно. І трэцяе. Няўжо ўсё скончыцца менавіта так, вось так і ніяк іначай? 2. Добра. Канешне, я думаў, так і было. Я нават не ведаю, з чаго распачаць тлумачыць. Першае. Скажы мне, дзе дзіця. Другое. Ну, які тады твой план, я хачу ведаць. Трэцяе. Чаму ты мне здрадзіла? І чацвёртае, а ніякіх пытанняў. Ну, мне здаецца, што мы можам зараз задаць усе пытанні, якія мы хочам. Давайте. 2, 4. Якое 4 мы яшчэ? Мы яшчэ нават не задалі ніякіх пытанняў. Антаганістка, ты хочаш забіць Морган? Ці як? Давайте 2 спытаемся. Які ў яе план? Мой план гэта сысці, падрыхтаваць дзіця для наступнага там. Але гэтая падрыхтоўка патрабуе час і моц. Я не паспяваю. Я больш табе нічога не скажу, нават табе. Больш нічога не скажу, нават табе. Скажы мне, дзе дзіця. У бяспецы, але ты не зможаш яго знайсці. Дзіця... нічога не ведае наконт ягонага лёса. І зноў калдун. Калдун просто ўрываецца. Ну, капец. Я же паставіла, каб было на гэта на рэпіце песня. І калдун усё адно ён хоча. Ён не здаецца. Давайте я ўключу нават па-за плейлістом. Просто ўключу. Цікава, ці ён будзе паўтарацца. І не факт. Халера, не ведаю. Я не ведаю. Боже, няхай толькі зараз яшчэ гульня вылеціць. Фуф, не вылецела. Нормально. Так. Чаму ты мяне гэта здрадзіла мне ці першае? Што, 1, 2? Добра. Пэўна. Мне здаецца, вось тут, чаму ты здрадзіла мне, але якім месцам яна яму здрадзіла? Ну, якія яшчэ пытанні? Я лічу, што яна нічога дрэннага не зрабіла нам. Ну, сышла і сышла. Яна абяцала, што яна сыдзе. Ніхто нікога не падмануў. Добра. Рацей, ніякіх пытаннічкаў у нас няма. Таму дазволь мне папярэдзіць сябе, Флемент. Ты павінны баяцца Флемент, не мяне. Палюй на яе, калі ты палюеш на кагосьці.
Першы варыянт Флемет памерла. Другі, мяне стаміла тое, што я раблю за цябе брудную працу. І трэцяе, я тут не дзеля таго, каб размаўляць пра тваю маці. Што адказвае? Дин. Ну, мертвая ж. Погнали. Моя маці знайшла... Карацей, яна жывая. Я думала, што Флемет... Што ведаю, што яна плануе, але не. Яна не маг крові, не... Карацей, яна нават не чалавек. Добра. Першае, што здарыцца? Другое, я не веру табе. Ну, мне здаецца, што мы не будзем выбіраць другі варыянт, бо у нас каханне. Свет зменіцца. Шмат хто баіцца змен. Але змены часцей за ўсё тое, што нам патрэбнае больш за ўсё. Часам змены гэта тое, што робіць людзей вольнымі. Ну вось за такія словы, канешне, у Беларусі можна і прысесці. Так, першы варыянт. Гэта не адказ. Другі варыянт. Гэта тое, што ты хочаш быць вольнай. Трэцяе. Хопіць, я не веру табе. Гэта не адказ. Мабыць, ёсць іншыя варыянты. Другія. Я вось за другія. Таму што гэта больш эмпатычны варыянт, што мы ёй эмпатіруем, мы разумеем ейны боль, таму што яна ўсё жыццё пражыла ў цені сваю маці, якая проста супер-мега магесса і нават не чалавек, як высветлілася, і яна хоча быць вольнай ад яе. Зараз я зраблю зноўку каб. Или ласка, не вылетай. Дякую Богу. Так, 2. Давайте 2. Тое, што я хачу зараз, не важна. Я не магу больш чакаць. Зараз прыйшоў час мне ісці. Итак, першы варыянт. Ты не ідзеш нікуды. 2. Возьми мяне з сабой. 3. Побачымся мы зноў. Антаганістка за трэці варыянт. Я вось, напрыклад, за другі. Я лічу, што нам трэба ісці з ёй. Чаму чакаць? Навошта? Калі мы можам пайсці з нашай крашэсай. Будзем сімпам. Правільна. Я таксама лічу, што трэба быць сімпам. Але пакуль што у нас няма гэтага
компромисса, погоджения у чатике. Будем обирать рандом. Я не хочу обирать рандомом, бо тады можа трапіцца першы варыянт, і мы яе заб'ем. Я не хочу яе забіваць. Занадта балюча будзе. Ты не пройдзеш, ну. Ну дык. Что думаем? 2. Так, ужо за 2 чалавекі ў чацікі. Сімпім. Сім ад пачатку і да канца. Я лічу, вось мы пачалі сімпіць за Морган. З самага пачатку нашага праходжання, літаральна з першага стрыма, з другога. З першого. Мы на першым Астагар прайшлі? Ці на другім? Я уже не памятаю. Рэцей. Возьми мяне з сабой, жанчына. Ты не можешь. Ты не можешь. Ты не ведаешь, что ты просишь. Я б хотела, каб ты застаўся. Дзеля цябе, дзеля нас обоих. Юнікорн кажа, што так. Значыць так. Мы можам яе папераконваць. Яна нам кажа, што застаньце, калі ласка, дзеля сябе, дзеля нас обоих. Першы варыянт. Я хочу сустрэцца з маім сынам. Другі варыянт. Я хочу быць з табой. Все зразумела. Все зразумела. Что тут яшчэ выбирать? 2. Да холеры все остальные варианты. 2. Тады идти за мной, моя любоў. Мы сустрэнем гэтую будучыню разам. Покинули, правда, собака одного. Все? Титры? Титры. Все. Мы скончили. Мне здавалася, тут перад тітрамі павінна быць інфа пра тое, што было далей. Але яе няма. Все, мы скончылі. Мы скончылі праходжанне Dragon Age Origins. Я віншую нас з гэтым. Няўжо. Мы прайшлі не ўсё, што было. Не ўсе дапаўнення, на жаль, таму што маёй псіхікі не хапіла на гэта. Я з багамі памятаю, якое прабуджэнне жудасна ў гэтым плане. Мне не хацелася пакутаваць праз гэта, не гледзячы на тое, што я люблю гэтае дапаўненне. Вось, але мы прайшлі, мне нават не верыцца. Мы распачыналі яшчэ... Так, давайте сидзем. Я ўключу музыку. Фончик. Шчыра, мне нават не верыцца, таму што мы распачалі праходжанне яшчэ ў мінулым годзе, калі гэта было ў верасні ці ўжо ў кастрычніку. Ачмурэць.
Жмурець. Це, напевно, можна гачу включити. Так, можна плакаць, калі хочаце. Я лічу, што ў гэтым нічога дрэннага няма. Я сама амаль заплакала. Э. Зараз, што на фон можна ўключыць. Всё. Карацей, цікава ў нас прыгода атрымалася. Цэлая вандроўка з восені і вось да амаль што да лютага. Ужо заўтра 1 лютага. І мы нарэшце прайшлі Dragon Age Origins. З чым я нас усіх віншую. Да што там было ў тым эпізодзе? Гэта 3? Ніякіго ўсе абмяркоўваюць. Це 4. Байціце мяне на прагляд. Карацей, наконт планаў. Я вельмі рада, што мы прайшлі. Окей. Я проста бачыла ў твітары, што там нейкія абмеркаванні, камусьці нешта не спадабалася і ўсё такое. Вось. Паглядзім. Карацей, наконт плейліст, які быў сёння, я яго закіну ў твітар пасля таго, як я скончу стрым. Вы можаце дадаваць у яго свае гачы-міксы, зможаце. Вось, і я буду з ім гуляць наступныя стрымы па Dragon Age, напэўна, паглядзім. Вось. Так, наконт планаў. Мы вось прайшлі Dragon Age Origins, і гэта не значыцца, што мы скончылі Dragon Age. Пакуль што я планую працягнуць і распачаць другую частку. Вось, калі нічога не зменіцца, то на наступным тыдні будзем гуляць ужо ў Dragon Age 2. Я думаю, усім будзе цікава, такі свежачок. Нарэшце новая гульня па ўторакам. Вось. Скончылі вылеты. Я вельмі спадзяюся, што на гэтым нашыя вылеты, наша гісторыя з вылетамі яна скончыцца, таму што я не магу. Вось я менавіта таму і не стала праходзіць прабуджэнне, таму што ўжо чыста псіхалагічна я не вывозіла гэтыя пастаянныя вылеты. Вось тое, што у нас было сёння, ужо проста немагчыма. Гэта ўсё смешна і файна, але калі жарт паўтараецца ўжо там 50 раз, ужо не смешна. Вось, таму будзем гуляць нарэшце ў гісторыю Хоука. Вось. Я спадзяюся, што нам будзе ўсім цікава, файна. І яшчэ больш весела, чым у першай частцы, асабліва калі ўлічыць, што там больш рамансабельных персанажаў, і мы можам яшчэ больш бавіцца з гэтым усім. Я, наколькі зразумела, усім найбольш цікава якраз гэтая рамантычная ветка, галінка сюжэтная. Вось, таму будзем вырашаць. Нас чакае шмат чаго цікавага, калі гульня не будзе вылятаць. Вось, але калі яна будзе вылятаць, бавіцца не адзін раз. Вось. Толькі калі вы Авелін не бярэце, там я не ведаю. І ці Себасцяна. А я хаця яшчэ не вырашыла, ці я вам дам увогуле гэту опцыю. Я маю на ўвазе Себасцяна, і я яго не набыла, у мяне яго няма у Origin. Вось, пра што яшчэ казала. Так, калі на выпадак, калі ў нас не запусціцца, канешне, Dragon Age 2, я спадзяюся, што такога не будзе. У мяне ўжо ёсць план, во што мы яшчэ можам пагуляць, але пакуль што хацелася б дапрайсці Dragon Age. Мне здаецца, нам усім гэта цікава. У другой частцы больш гача. Я не памятаю, шчыра, што там у другой частцы там ёсць гача. Толькі калі валасаты грудак Варака разглядваць.
Мені здається, там і розпрануть героя нельга, тільки там себе. Не пам'ятаю. Давно було і неправда. Добре. В принципі, нам атрымалася пагуляць 2,5 гадзіны. Мне падабаецца, тому што я не хацела сёння занадта шмат стрыміць. Можете заўважыць за дрэннай якасці мікрафона, што ў мяне дагэтуль закладзены нос. І мне трэба яшчэ падпачываць. Я спадзяюся, што мне стане лепей і ў чацвер увогуле будзе супер-мега файна, і мы увогуле сустрэнемся ў чацвер і пастрымім штосьці іншае. Вось. Карацей, всё. Давайте разыходзіцца. Дзякуй вялікі ўсім, хто прыйшоў на гэты стрым. Увогуле дзякуй вялікі тым з чаціка, хто сачыў за гэтымі прыгодамі, з прыгодамі Альерда і мяне у Dragon Age Origins ад самага пачатку, ад самага першага стрыма. Вось, напрыклад, антаганістка. Я добра памятаю, што ты была на самым першым стрыме. І мне вельмі прыемна бачыць цябе у чаціку і сёння. Нейкі full circle атрымаўся. Вось. Дзякуй тым, хто далучыўся да мяне на працягу гэтых стрымоў. І хто быў разам са мной і падтрымліваў мяне падчас увогуле ўсей гэтай гісторыі. Мне вельмі прыемна, вельмі увогуле прыемна бачыць, як гэты канал развіваецца з вашай дапамогай, з вашай падтрымкай. Гэта нешта неверагоднае. Прыемна бачыць, колькі людзей увогуле захапляюцца і зацікаўленыя стрымамі на беларускай мове, нават такімі крынжовымі і спецыфічнымі, як мае. Гэта супер-мега цудоўна. І шчыра часам не верыцца, што гэта адбываецца. Карацей, я жадаю вам добрых сноў, добрага тыдня і усяго вам найлепшага. Дабраноч, мой даражэнькі, і сустрэнемся ў чацвер. Спадзяюся. Вось. Добраноч.